kas dota par jums. Es dzīvības maize, es dzīvības maize, no debesīm nākusī, no debesīm nākusī. Розмови з айцами на хвалях Радіо Марія. Похвалений Ісус Христос, щиро вітаю усіх дорогих радіослухачів у нашій рубриці «Розмови з айцами». Так само щиро вітаю усіх глядачів, які тепер глядите праз канал YouTube прамую відеотрансляцію нашої програми. Мы размаўляем пра айцоў касцёла, пра іх творы, пра творы старажытна-хрысціянскіх пісьменнікаў, якія жылі даўно насамрэч, але іх творы пакінулі след у гісторыі хрысціянства, а тыя з іх, дзякуючы якім мы сёння маем растлумачаныя, разбудаваныя праўды веры, якія пакінуў нам Христос, якія ўнеслі вялікі ўклад у развіццё праўдаў нашай веры, развіццё дагматаў, якія таксама адзначыліся святасцю жыцця. Мы іх называем айцамі касцёла. І вось пра іх ідзе гаворка. Калі памятаем, на нашай папярэдняй праграме мы разважалі пра апостальскіх айцоў. Это тыя, якія найбліжэй жылі апосталы, якія некаторыя нават чулі іх словы, былі іх вучнямі, або таксама жылі у гэты перыяд, першы, другое стагоддзе, і таксама, праўда, пакінулі гэтае сваё сведчанне вельмі часта аддаючы жыццё за веру, будучы мучанікамі. І вось так мы пераходзім цяпер на тэму сённяшняга разважання, якая будзе пра апісанні мучаніцтва. Мы ўжо казалі пра гэта, нават чыталі некаторыя мартыралогіі, так, напрыклад, біскупа Палікарпа Смірнскага, ці таксама прасочвалі шлях біскупа Ігнацыя Антыяхійскага. Але мы сёння, можа, займемся тымі дакументамі, тымі сведчаннямі, якія былі не толькі, праўда, выказаны, але таксама захаваныя на паперы, нехта іх спісаў, і яны дайшлі да нашага часу, якія датычаць таксама мучанікаў. Калі у кагосьці з вас ёсць такое жаданне, можа, хочаце задаць пытанне ці нейкую прапанову, прапазіцыю, гэта можна таксама зрабіць, патэлефанаваць сюды ў студыю Радыё Марыя і задаць сваё пытанне. Вялікае значэнне для гісторыі хрысціянства старажытнага, таксама для перыядаў пераследу хрысціянаў, бо ведаем, што гэты перыяд фактычна трываў да 323 года, да падпісання так званага Міланскага эдыкту, пасля якога хрысціянская вера талеравалася ў дзяржаве, ужо афіцыйна не пераследавалася. Перад гэтым перыядам вельмі часта таксама імператары прымалі такія рашэнні, каб хрысціяне аддавалі ім чэсць, пашану. Хрысціяне не маглі пайсці на гэты крок. Таксама яны патрабавалі ад кожнага
ад кожнага таксама свайго падданага, каб аддалі пашану багам, каб багі, праўда, былі благасклонныя, каб прыносілі здароўе і таксама поспех дзяржаве. Хрысціяне адмаўляліся, і тады ім прыпісваліся усе беды, праблемы, эпідэміі, якія існавалі тады, якія праходзілі. Хрысціяне былі вінаватыя вельмі часта, і супраць іх таксама былі гэтыя катаванні, яны былі падданыя рэпрэсіям, выгнанню, вельмі часта таксама кары смерці. І вось пра тое, як паміралі першыя хрысціяне, пра іх мужнасць, пра іх трываласць, пра іх сведчанне той веры, якую яны прынялі і якой былі верныя аж да канца, некалькі такіх тыпаў крыніц пакінулі пасля сябе, запісалі. Дзякуючы ім, дзякуючы тым крыніцам, якія захаваліся, іх захавалася сапраўды няшмат. Іх магло быць нашмат больш, аднак яны загінулі ў часе. І вось аднымі з такіх крыніцаў з'яўляюцца так называемая акта мартырум, ці інакш акты мучанікаў. Гэта афіцыяльныя дзяржаўныя дакументы, якія ўтрымлівалі копіі. Гэта былі фактычна копіі дакументаў, якія паходзілі з судовых працэсаў. Яны ўсе нішчыліся дзяржавай, але хрысціяне паспявалі іх скапіяваць. Яны лічылі, што той, хто аддаў жыццё за веру, з'яўляецца ўжо святым. Ужо аўтаматычна не патрабавалася кананізацыі тых, якія пралілі кроў, якія далі найвышэйшае, можна сказаць, сведчанне за хрысціянскую веру. І яны як бы па крупіцах збіралі гэтыя сведчанні, таксама сведчанні мучаніцтва. Для першых хрысціян это сапраўды была вельмі важная і святая рэч. Усе гэтыя сведчанні пра мучаніцтва сабраць. Улады стараліся знішчыць усе гэтыя сведчанні, каб не мець кампрамату на сабе, асабліва калі імператар змяняўся, на змену жорсткаму імператару прыходзіў лагодны і гэтак далей. Тыя, хто тады служыў пры жорсткім імператары, стараліся знішчыць сляды сваёй дзейнасці, бо вельмі часта, праўда, чыноўнікі на месцах прымалі рашэнне, ці паддаваць катаванням хрысціян, ці таксама не. Але, нягледзячы на гэта імкненне да таго, каб знішчыць сведчанні, хрысціяне іх захоўвалі. І слуханні тады, судовыя працэсы былі адкрытымі, публічнымі. Былі спецыяльныя стэнографы, якія прысутнічалі пры гэтых судовых працэсах, і яны запісывалі, спісывалі крок за крокам, што адбывалася. Фактычна, гэтыя дакументы прадстаўляюць сабой такія рэплікі. Рэплікі, што сказаў суддзя, што сказаў абвінавачаны, і гэтак далей, і так папераменна. Вось, напрыклад, акты мучаніцтва святога Юстына і паплечнікаў, мартыріум санкти Юстині et sociorum. Яны былі асуджаны на смерць прэфектам Рыма Рустыкам каля 165 года падчас панавання імператара Марка Аўрэлія. Я цяпер зачытаю поўны тэкст, як гэта было, як выглядзеў гэты дакумент, як адбывалася фактычна гэта вось судовае праслухоўванне, допыт хрысціянаў, што яны адказвалі. І, вядома, вось гэтыя сведчанні, гэтыя афіцыйныя акты па той прычыне, што
хрысціяне паддаваліся пераследу, а дзяржаўныя ўлады былі супраціўныя, яны былі язычніцкія перадусім. Гэта значыць, яны былі варожа настаўлены да хрысціянаў. Іх сведчанне гэтага супрацьлеглага боку пра вызнанне веры, пра мужнасць гэтых хрысціянаў, таму што спісваліся словы, спісваліся самыя факты, яно мае найвышэйшую вартасць. Тут мы можам напэўна сказаць, што гэта сведчанні сапраўды пэўныя. Да іх можна выкарыстоўваць як сведчанні гістарычныя. Мучаніцтва святых пакутнікаў Юстына, Харытона, Харыты, Эвельпіста, Геракса, Паёна і Ліберыяна, закатаваных у Рыме. У часы злачынных абаронцаў ідалапаклонства аб'явіліся ў гарадах і сёлах бязбожныя эдыкты супраць пабожных хрысціян, у выніку чаго яны былі вымушаны прыносіць ахвяры мізэрным ідалам. Тады схапілі святых людзей і паставілі перад прэфектам Рыма, які называўся Рустык. Калі яны стаялі перад судом, сказаў прэфект Юстыну: «Перш за ўсё прызнай багоў і будзь паслухмяны імператару». Юстын адказаў: «Нічога заганнага або годнага асуджэння няма ў тым, калі чалавек слухаецца запаведзяў збаўцы нашага Езуса Хрыста». Прэфект Рустык сказаў: «Ты прыхільнік якога вучэння?» Юстын адказаў: «Сапраўды, я стараўся спазнаць усе вучэнні, аднак я прыступіў да праўдзівага вучэння хрысціян, хоць яно не прызнаецца тымі, хто няправільна думае». Прэфект Рустык сказаў: «Табе падабаецца гэтае вучэнне, няшчасны чалавек?» Юстын адказаў: «Так, таму што я прызнаю іх у адпаведнасці з рэальнай догмай». Прэфект Рустык сказаў: «Што гэта за догма?» Юстын адказаў: «Тое, што мы пакланяемся Богу хрысціян, які, як мы прызнаем, адзін ад пачатку. Ён творца і стваральнік усяго стварэння, бачнага і нябачнага. Мы пакланяемся Пану Езусу Хрысту, Сыну Божаму, якога прадказалі прарокі, што ён прыйдзе да роду людскога як абвяшчальнік і настаўнік вучняў, вучэнні якіх шырока вядомае. Я усяго толькі чалавек, таму ведаю, што мае словы нікчэмныя ў параўнанні з яго бясконцым боствам, і я прызнаю, што тут патрэбна нейкая прарочая сіла. Бо аб ім, пра якога я толькі што сказаў, што ён Сын Божы, казалі прароцтвы. І я ведаю, што вельмі даўно прарокі прадказвалі прыйсці яго да людзей». Прэфект Рустык сказаў: «Дзе адбываюцца вашы сустрэчы?» Юстын адказаў: «Там, дзе кожны хоча і можа». «Магчыма, ты мяркуеш, што мы ўсе сабраныя ў адным месцы. Гэта не так, таму што Бога хрысціян не можа змясціць аніякая прастора. Ён нябачны, напаўняе неба і зямлю, і вернікі ягоныя усюды аддаюць яму пашану і славу». Прэфект Рустык сказаў: «Скажы мне, дзе адбываюцца вашыя сустрэчы і ў якім месцы ты збіраеш сваіх вучняў?» Юстын адказаў: «Я жыву побач з чалавекам па імені Марцін, каля Тіміатынскіх лазняў, і то ўвесь гэты час. А ў Рыме я знаходжуся зараз ужо другі раз. А ніякага іншага месца сустрэчы не ведаю, толькі тое. Калі хтосьці па добрай волі прыходзіў да мяне, я дзяліўся з ім праўдзівым вучэннем». Рустык сказаў: «Такім чынам ты, кажучы наўпрост, хрысціянін?» Юстын адказаў: «Так, я хрысціянін». Прэфект Рустык сказаў Харытону: «А ты скажы мне, Харытон, ты таксама хрысціянін?» Харытон адказаў: «Я хрысціянін па загадзе Бога». Прэфект Рустык сказаў Харыце: «А ты што кажаш, Харыта?» Харыта адказала: «Я хрысціянка з Божай ласкі». Рустык сказаў Эвельпісту: «А ты, хто ты такі?» Эвельпіст, нявольнік імператара, адказаў: «І я хрысціянін, якога вызваліў з няволі Хрыстус,
і я маю тую самую надзею, дзякуючы Хрыстовай ласцы. Прэфект Рустык сказаў Гераксу: «Ці і ты хрысціянін?» Геракс адказаў: «Так, я хрысціянін. Ушановую таго ж самага Бога і яму пакланяюся». Прэфект Рустык сказаў: «Ці Юстын вас зрабіў хрысціянамі?» Геракс сказаў: «Я быў і буду хрысціянінам». А Паён, які там стаяў, сказаў: «Я таксама хрысціянін». Прэфект Рустык сказаў: «Хто быў тваім настаўнікам?» Паён адказаў: «Ад нашых бацькоў мы ўзялі гэтае вялікае вызнанне». Эвельпіст сказаў: «Хоць я ахвотна слухаў вучэнне Юстына, але тое, што я хрысціянін, гэта спадчына маіх бацькоў». Прэфект Рустык сказаў: «Дзе твае бацькі?» Эвельпіст адказаў: «У Кападокіі». Рустык сказаў Гераксу: «А твае бацькі, дзе яны?» А ён даў такі адказ: «Сапраўдны мой бацька гэта Хрыстус, а маці вера ў яго. Мае зямныя бацькі памерлі, і я пераехаў з фрыгійскага Іконіум і прыйшоў сюды». Прэфект Рустык сказаў Ліберыяну: «Што ты кажаш? Ты хрысціянін? Ты таксама бязбожнік?» Адказаў Ліберыян: «І я хрысціянін, бо я ушаноўваю і пакланяюся адзінаму праўдзіваму Богу». Прэфект звяртаецца да Юстына: «Слухай, ты, які, відаць, такі красамоўны, і які думаеш, што маеш у сабе сапраўднае вучэнне. Калі цябе засякуць бичамі, а потым адсякуць галаву, ці ты верыш, што трапіш на неба?» Юстын адказаў: «Я спадзяюся, што я буду мець яго дары, калі прайду праз гэтыя пакуты. Я добра ведаю, што ўсе, хто жыў менавіта такім жыццём, яны ўпэўнена маюць дар Божы аж да канца сусвету». Прэфект Рустык сказаў: «Дык ты мяркуеш, што ўзыдзеш на нябёсы, каб забраць нейкую ўзнагароду?» Юстын сказаў: «Гэта не здагадка, але я ведаю, і я ўпэўнены ў гэтым». Прэфект Рустык сказаў: «Давайце нарэшце пяройдзем да таго, аб чым мы гаворым, і аб тым, што непазбежна. Таму ўсе разам падыдзіце і разам прынясіце ахвяру багам». Юстын адказаў: «Ніводзін чалавек, які мае здаровы розум, не кідаецца з пабожнасці ў бязбожнасць». Прэфект Рустык сказаў: «Калі вы не паслухаеце, пойдзеце на бязлітасныя катаванні». Юстын адказаў: «Гэта наша жаданне цярпець мукі дзеля Пана нашага Езуса Хрыста, бо адсюль прыйдзе на нас збаўленне і давер перад страшным трыбуналам Пана і збаўцы нашага, трыбуналам, які ахоплівае ўвесь свет». Тое ж адказалі ўсе іншыя мучанікі: «Рабі тое, што хочаш, бо мы хрысціяне, і мы не прыносім ахвяр ідалам». Прэфект Рустык вынес такі прысуд: «Тыя, хто не хацеў прынесці ахвяру багам і падпарадкавацца загаду самадзержца, павінны быць бичаваныя і прыведзеныя да смяротнага пакарання ў адпаведнасці з законамі». Святыя мучанікі, услаўляючы Бога, ішлі на месца, прызначанае для гэтага, дзе адсечана ім галовы. І вызнаючы збаўцу, яны дасягнулі мучаніцтва. Некаторыя з вернікаў украдкай узялі іх астанкі і крадком размясцілі іх у адпаведным месцы з дапамогай ласкі Пана нашага Езуса Хрыста, якому хвала на векі вечныя. Амен. Бачым, што гэтыя сведчанні, гэтыя дзяржаўныя акты, яны маюць такі сухі афіцыйны стыль, пытанні суддзі вельмі кароткія, таксама адказы хрысціян скарочаныя вельмі, хоць яны, можа, і шмат расказвалі пра гэта, але, вядома, язычнікі не хацелі слухаць тую праўду, якую хрысціяне ім даносілі. Іх сэрца было закрыта на гэтую праўду. І вось таму па дзяржаўных законах яны павінны былі памерці. Такая была кара. Такім чынам мучанікі давалі сведчанне аб Езусе Хрысце, а як сказаў Тертуліян, кроў мучанікаў з'яўляецца насеннем хрысціянаў.
Такім было мучаніцтва Юстына, яго паплечнікаў. Ёсць таксама іншыя акты, напрыклад, акты мучанікаў скелетанскіх. Гэта афіцыйны пратакол судовага працэсу, які адбыўся ў Карфагене 17 ліпеня 180 года супраць 12 хрысціян, якія былі прысуджаныя да смяротнага пакарання праз адсячэнне галавы. Прысуд быў выкананы ў той самы дзень, і вось гэтыя акты, гэта найбольш старажытны хрысціянскі тэкст, напісаны на лацінскай мове. Бачым, што дакументы на лацінскай мове пайшлі з паўночнай Афрыкі. У Рыме нават, у Еўропе тым часам панавала грэчаская мова, пераход ад якой адбыўся толькі ў 3 стагоддзі пасля нараджэння Езуса Хрыста. Ёсць таксама такі дакумент пра консульскія акты святога Кіпрыяна, біскупа Карфагенскага. Яму адсеклі галаву 14 верасня 258 года у Карфагене. Яны таксама апісваюць працэс мучаніцтва святога. Мы разгледзелі з вами эту першую групу, акты мучанікаў, якія маюць найвышэйшае значэнне, якія паказваюць, праўда, усю гэтую увесь гэты працэс, які адбываўся, якім мы давяраем. Другая група — гэта апісанні мучаніцтва. Гэта ўжо не пратаколы судовыя, толькі творы, якія змяшчаюць сведчанні відавочцаў. Нехта бачыў, як катавалі хрысціянаў, гэта вельмі часта можна было таксама пабачыць на цыркавых відовішчах, асабліва калі хрысціян кідалі дзікім звярам. Это відовішчы былі публічныя, створаныя для таго, каб бавіць іншых людзей, бо гэта было відовішча. Вядома, рымляне хацелі хлеба і відовішчаў. І вось хрысціяне і іх ахвяра выстаўляліся на пасмешышча, але тыя, хто быў верны Езусу Хрысту, яны сведчылі, яны спісалі гэтыя сведчанні, якія па-лацінску называюцца пасьёнес. Таксама яны маюць гістарычнае значэнне, як сведчанні хрысціянаў. Так мы з вами ўжо пазнаёміліся з мучаніцтвам Палікарпа, якога спалілі на стосе, памятаем, агонь яго не ахапіў, таму кат пранзіў яго кінжалам, толькі пасля гэтага ён аддаў сваё жыццё. Другім такім творам, які з'яўляецца апісаннем мучаніцтва, з'яўляецца пасланні супольнасцяў В'ена і Ліёна. Это былі два такія французскія гарады. Тады Францыя у часы Рымскай імперыі называлася правінцыяй Галіі. І вось гэтыя пасланні гэтых дзвюх супольнасцей да хрысціянскіх супольнасцяў у Азіі і Фрыгіі захаваліся у Эўзебія Кесарыйскага, у яго гісторыі касцёла. Яны распавядаюць пра пераслед хрысціян у Ліёне ў 177 ці 178 годзе. Аўтар тут паступае вельмі праўдзіва, ён не замоўчвае той сітуацыі, якая тады была. Таму што вось мы акцэнтуем перадусім мужнасць мучанікаў, што яны пралілі кроў за Езуса Хрыста, што яны аддалі жыццё. А разам з тым шматлікія хрысціяне не вытрымлівалі катаванняў. Яны адмаўляліся ад веры, яны складалі ахвяру паганскім багам. І гэта ўсё Эўзебій, так як сапраўдны гісторык, не замоўчвае. Гэта мела месца, гэты факт, і ён яго таксама дае. Але вернемся да мучанікаў, якія сапраўды далі сведчанне. Сярод іх быў 90-гадовы біскуп ліёнскі Потын і нявольніца Бландына.
Мучанікі перанеслі жорсткія катаванні. І вось што кажа гэтае сведчанне. Так, Матура, Санкта, Бландыну і Аттала прывялі ў амфітэатр як здабычу для дзікіх жывёл і на публічнае відовішча для нечалавечых язычнікаў. Гэта быў дзень барацьбы з жывёламі, якая якраз была прыгатавана для нашых мучанікаў. Матур і Санкт прайшлі ў амфітэатры праз усялякага роду пакуты, але так, як быццам нічога зусім яшчэ не выцерпелі, а нават хутчэй як атлеты, якія перамагалі суперніка ў шэрагу акцый і выйшлі змагацца ўжо толькі за вянец перамогі. Яшчэ раз, у адпаведнасці з мясцовым звычаем, яны павінны былі цярпець бичаванні, торганне звяроў, і ўсё тое, што ў сваім вар'яцтве патрабавалі людзі сярод крыкаў, якія даносіліся з усіх бакоў. Урэшце рэшт, яны, гэта значыць мучанікі, былі пасаджаныя на жалезнае крэсла, дзе яны душыліся смуродам сваіх падсмажаных целаў. Але і гэта не задаволіла язычнікаў. Іх вар'яцтва ўсё больш узрастала, бо яны хацелі перамагчы іх вытрываласць. Урэшце рэшт, з вуснаў Санкта язычнікі не пачулі нічога іншага, як толькі словы вызнання веры, якія ён шматразова паўтараў ад пачатку. Усе доўга яшчэ заставаліся пры жыцці, пасярод лютага бою, пакуль нарэшце не пайшлі на ахвярны забой. На працягу дня яны самі былі відовішчам для свету і самі замянілі іншыя разнастайнасці, якія звычайна даваліся падчас гладыятарскіх баёў. Бачым, што апісанне аўтара тут даволі падрабязнае, змяшчае ў сабе такія жудасныя сапраўды сцэны, вельмі таксама падрабязныя сцэны катаванняў хрысціянаў, канкрэтна апісаныя гэтыя вось пакуты. І гэта робіцца не для таго, каб кагосьці настрашыць, каб хтосьці адчуў жах ад такіх катаванняў, але паказаць, што шлях мучаніцтва вельмі страшны, а адначасова гэта вельмі кароткі шлях да нашай нябеснай айчыны, якой з'яўляецца валадарства Божае на зямлі. І таму мучаніцтва сярод хрысціянаў, якія вельмі цесна былі звязаны з касцёлам. Бо тады таксама некаторыя хрысціяне аддавалі чэсць Богу, былі ў храме, так як сёння, а некаторыя, напрыклад, рабілі гэта з прымусу. Таму што мелі іншую ступень сувязі, можа, не так глыбока знаходзіліся ў еднасці з Езусам Хрыстом. І таму вось тыя, якія былі найбольш блізка касцёла, сярод іх гэта вось ідэя мучаніцтва яна панавала. Не тое, што яны там шукалі, напрыклад, магчымасці быць мучанікамі, дзесьці там, праўда, справакаваць кагосьці з язычнікаў, каб яны сапраўды сталіся ахвярамі, гэтыя хрысціяне сталіся ахвярамі язычнікаў, якія пераследуюць, але яны былі гатовыя. Яны такім чынам вялі сваё жыццё, што ў кожным моманце былі гатовыя. Некаторыя хаваліся, але потым у канцы канцоў выхадзілі, станавіліся яўнымі, і тады вельмі часта іх чакала гэтая кара. Але што датычыцца гэтага, праўда, мучаніцтва, гэта была ідэя калісьці вельмі і вельмі папулярная. Гэта быў сапраўды кароткі шлях у вечнасць, вельмі страшны, вельмі цяжкі. Напэўна, людзі, якія мелі моцны характар, загартаваную волю, маглі без боязні пайсці на мучаніцтва.
Гэта вось гераізм першых хрысціян праяўляецца ў гэтай адвазе, у гэтай смеласці, у гэтай веры ў вечную ўзнагароду, бо яны ўсё рабілі дзеля вечнай ўзнагароды. Яшчэ адно такое сведчанне, вельмі красамоўнае. Мучаніцтва Перпетуі і Феліцыты. Яно апісвае чарговыя этапы мучаніцтва, арышт, знаходжанне ў вязніцы і смерць 5 катэхуменаў: Рэваката, Феліцыты, Сатуміна, Секундула і Вібіі Перпетуі, якія прынялі хрост у вязніцы. І таксама разам з імі пайшоў на смерць іх катэхет Сатур. Вось што кажа гэты дакумент. Вібія Перпетуя, якая паходзіла з вядомага роду, старанна выхаваная і выданая замуж у адпаведнасці з яе станам. Яна мела яшчэ жывых бацькоў, 2 братоў. Адзін з іх, як і яна, быў катэхуменам. І таксама пры ёй было грудное дзіця. Ёй было каля 22 гадоў. З гэтага моманту яна сама будзе расказваць, як выглядала яе мучаніцтва. Яна спісала ўсё ўласнаручна так, як сама цярпела. І вось у раздзелах ад 3 да 10 Перпетуя была зацытавана даслоўна. Гэта вось такое кранальнае апісанне адведзенаў яе праз свайго бацьку. Бацька прыйшоў да яе і стараўся яе адгаварыць ад мучаніцтва. Вось што кажа гэты дакумент. Праз некалькі дзён распаўсюдзілася чутка, што нас будуць дапытваць. Прыйшоў з горада таксама мой бацька, змучаны горам. Ён падышоў да мяне і, жадаючы адгаварыць мяне, сказаў: «Дачка, будзь літасціва да маёй сівізны. Змілуйся над бацькам, калі я годны, каб ты мяне называла бацькам. Бо калі мае рукі цябе выгадавалі і прывялі да самога росквіту, у якім ты знаходзішся, калі я палюбіў цябе больш, чым тваіх братоў, тады не вядзі мяне на пасарамленне сярод людзей. Падумай пра сваіх братоў, падумай пра сваю маці і цётку. Падумай пра сваё дзіця, якое не зможа жыць пасля тваёй смерці. Кінь сваю пастанову, каб яна нас усіх не загубіла. Бо калі хоць што-небудзь здарыцца з табою, ніхто з нас не асмеліцца свабодна гаварыць пра гэта». Так ён казаў з любові да мяне, як бацька. Акрамя таго, ён цалаваў мне рукі, кідаўся мне ў ногі і ў слязах ужо не называў мяне дачкой, але спадарыняй. Мне таксама было вельмі шкада яго, бо толькі ён адзін з усёй сям'і не мог цешыцца маім мучаніцтвам. Я суцяшала яго, кажучы: «Падчас суду станецца тое, што Бог дасць. Бо я ведаю, што мы не належым самім сабе, але Богу». Аднак бацька адышоў у смутку. Наступныя раздзелы ад 11 да 13 утрымліваюць сведчанне, якое было запісана ўласнаручна Сатурам, гэтым катэхетам. І вось тэкст напрыканцы дакумента, 3-я частка, гэта сведчанне іншага відавочцы, які засведчыў пра смерць усіх гэтых 5 катэхуменаў і самога катэхеты. Гэтым сведкам мог быць Тертуліян, выказваецца такая здагадка вучонымі, які, верагодна, напісаў гэты твор у цэласці і выдаў. Толькі ў творы розныя дзеючыя асобы выступаюць і апісваюць. І вось цяпер другая гераіня, першая гэта Перпетуя, са знакамітага роду, а другая гэта Феліцыта, маладая нявольніца Перпетуі, на момант арышту была на 8-м месяцы цяжарнасці. І вось так апісвае гэты дакумент. Дзень, у якім павінна было адбыцца відовішча, быў ужо блізка. І Феліцыта адчувала вялікую трывогу, што яе мучаніцтва можа быць адкладзена па прычыне цяжарнасці. Таму што закон забараняе выкананне смяротнага прысуду ў дачыненні да цяжарных жанчын.
Яна баялася таксама, што можа праліць сваю нявінную кроў пазней, разам з нейкімі публічнымі злачынцамі. Яе спадарожнікі ў пакутніцтве таксама былі гэтым вельмі ўстрывожаныя. Яны баяліся, што яна, такая добрая спадарожніца і сяброўка, можа астацца ззаду. Яна, лань, якая вандруе шляхам да адной і той жа надзеі. За 2 дні да Алімпіяды усе ў адзін голас злучыліся ў супольнай малітве просьбы да пана. Адразу пасля яе заканчэння Феліцыта пачала адчуваць радзільныя схваткі. І таму, што гэта былі заўчасныя роды, у 8-м месяцы, натуральна, яны былі вельмі цяжкія. Адзін з ахоўнікаў сказаў: «Калі ты цяпер так пакутуеш, то што ты будзеш рабіць, калі цябе кінуць жывёлам, якіх ты праігнаравала, калі адмовілася ад прынясення ахвяры?» Яна адказала: «Цяпер я цярплю тое, што цярплю. Там жа ува мне будзе цярпець нехта іншы, таму што я буду цярпець замест яго». І нарадзіла дзяўчынку, якую адна з сясцёр выхавала як сваю уласную дачку. Такое вось апісанне. Перпетуя і Феліцыта разам з паплечнікамі загінулі мучанічскай смерцю 8 сакавіка 202 года на арэне ў Карфагене. Бачым яшчэ адзін будуючы прыклад веры. Ну і дата цікавая таксама. 8 сакавіка, праўда. 2 мужная жанчыны Перпетуя і Феліцыта. Можна і такім зместам напоўніць гэты дзень. Дзень жанчын. Бачым, што гэтыя творы крыху адрозніваюцца ад папярэдніх, ад актаў мучанікаў. У актах мучанікаў было ўсё так строга, лагічна, ішло адно за другім. Тут жа бачым таксама нейкія літаратурныя прыёмы, літаратурныя зварот, такія як, напрыклад, параўнанне, гіпербала, перабольшванне, таксама такія вось яркія апісанні. Усё дзеля таго, каб падкрэсліць вартасць гэтай ахвяры, што яна сапраўды мае вартасць у вачах Божых, што каштоўная для Бога смерць яго вызнаўцаў. Чытаем у Святым Пісанні. І тут, у гэтых творах, гэта праяўляецца праз літаратурную форму. Не толькі праз змест, але ўжо праз саму форму. Ужо праз гэтыя такія яркія апісанні. Выказваецца гэтая вось мужнасць і прыклад таксама для іншых. Астацца пры веры. Нават калі цяжкасці, нават калі нейкія, скажам так, нейкі супраціў прыйдзе, не пакідаць веру, але трываць пры яе, трываць пры Хрысце. Памятаць, што Хрыстус таксама аддаў сваё жыццё дзеля таго, каб мы, трываючы ў веры, асягнулі гэтае жыццё ў вечнасці, шчаслівае жыццё, жыццё з Богам. І трэці тып, так ужо напрыканцы нашай праграмы, гэта легенды. Вядома, што такое легенды? Легенды такія ўзнёслыя гісторыі пра мучанікаў, якія паўсталі не адразу, так як, напрыклад, гэтыя акты мучанікаў, якія адразу былі спісаныя. Ці таксама сведчанні хрысціянаў, якія, можна сказаць, вельмі такія свежыя, якія засталіся ў памяці і вельмі хутка пасля смерці мучанікаў былі спісаныя. Легенды паўсталі пазней. Нашмат пазней яны былі вельмі часта таксама пераплеценыя з іншымі гісторыямі, таксама злучаныя з пэўным домыслам, фантазіяй. Таму гістарычная вартасць легендаў найменшая сярод усіх гэтых твораў. Вядома, для чаго ствараліся гэтыя легенды? Перш за ўсё, легенды ствараліся для таго, каб гэты прыклад,
яшчэ больш яскрава падкрэсліць. Фантазія ўжывалася не для того, каб падмануць іншых людзей, але каб такім яркім апісаннем заахвоціць іншых да пабожнага хрысціянскага жыцця, падкрэсліць яшчэ нават можа больш, чым апісанне мучаніцтва гэтую вартасць. Трэба, аднак, адрозніць легенды, у якой праўда гістарычная мяшаецца з фантазіяй, ад тых гісторый, там, дзе ўвогуле ўсё з'яўляецца фантазіяй, выдумкай. Напрыклад, гэта казка ці нейкая такая вось гісторыя чыста прыдуманая. Але нельга ніколі адмаўляць вартасць, эту вось педагагічную вартасць выхаваўчую легендаў. Яны хацелі паказаць ідэальных мучанікаў. Мы ведаем, што яны не былі ідэальнымі людзьмі. Яны імі сталіся праз любоў да Хрыста. Але вось заўсёды ідэал, ён неяк людзі хацелі заўсёды падкрэсліць ідэальнае жыццё, ідэальная смерць. Гэта была такая канцэпцыя ад першых вякоў хрысціянства. І таму легенды вельмі часта і потым, і ў старажытнасці, і асабліва пасля, таксама ў сярэднявеччы, у пазнейшым перыядзе, прачытаўшы ці праслухаўшы іх, здаецца, што мучанікі гэта былі ўвогуле ідэальныя людзі. Не заўсёды гэта так. Гэта канцэпцыя гэтай вось ідэальнасці так падказвала, што так трэба пісаць. Той, хто ведае жыццё, той, хто сапраўды пражыў сваё жыццё, ведае шмат спакусаў, супраціваў, ведае, што чалавек вельмі часта праходзіць нават такую вось барацьбу за сваю веру, таксама за тое, каб дасканаліць сябе ў цноце, каб здабыць гэтую цноту, каб прыблізіцца да Бога, каб яшчэ больш навучыцца любіць яго. Ён зразумее легенды, і таксама гэта будзе для яго такой матывацыяй. На жаль, наша праграма ўжо падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. Наканец, як заўсёды, жарт ад айцоў пустыні. Жарты, вядома, прадаўжаюць нашае жыццё, падымаюць наш настрой. Таму вось такі жарт, што вось адзін такі вось злосны брат заўсёды любіў дапякаць кагосьці. І аднойчы прыйшоў да старца і вырашыў яго дапячы дурнымі пытаннямі. Вось задаў такое пытанне: ці вось ты такі вось разумны, пражыў усё сваё жыццё, ці ты сапраўды лічыш, што вось Ёна мог вытрымаць у жываце гэтага вялізнага кіта, гэтай вялізнай рыбы ажно 3 дні? Гэты старац падумаў і адказаў: ведаеш, не магу табе адказаць, не ведаю. Але я запытаюся ў Ёны, калі акажуся ў раі. Ну то добра. Але калі Ёна так выпадкова ў пекле, што тады ты будзеш рабіць? Ну тады, дарагі брат, ты ў яго запытаешся, ці ён там вытрываў, ці ён там не вытрываў у жываце гэтай рыбіны. Таму бачым, што з розных сітуацый можна выкруціцца, праўда, але перш за ўсё трэба разумець, што нашай айчына з'яўляецца ўсё-такі ў небе, што хоць нам пагражае пекла, але мы усімі нашымі сіламі павінны кіраваць свой позірк да нашага збаўцы, да таго, які паказвае нам шлях у шчаслівую вечнасць. Усім радыё слухачам, таксама відэагледачам жадаю дайсці вось да гэтых сведчанняў, праўда, умацаваць сваю веру шматлікімі сведчаннямі гэтых прыкладаў нашай веры, якімі з'яўляюцца мучанікі, якімі з'яўляюцца святыя, пабожныя людзі, якія пакінулі след
у сваім жыцці, якія напоўнілі гэтае жыццё сваім прыкладам вернасці Богу, прыкладам служэння Богу і людзям. І дзякую шчыра за увагу. Сустрэнемся у наступнай нашай праграме, перадачы. Заставайцеся з намі. Усяго добрага. Пахвалёны Езус Христос. Размовы з айцамі на хвалях Радыё Марыя.